Польская телевизия представляе фільм з серыі «Прыгоды Ціўкі». Навука плаваць. Ведаеш, я сёння ўстаў на досведку і быў першым на лузе, так падсілкаваўся. А ты? Чаму ты такі маркотны? Ды так, буркнуў Ціўка. А я ўстаў, калі сонца было высока. На панадворку куры ўжо ўсё з'елі, і качкі сваё з'елі, а астатняе гаспадыня схавала. І што засталося? Во, нічога, ані крышкі. Паляці за ёй, сусед. У яе нават самыя смачныя прысмакі часта выпадаюць з дзюба. Чаго табе? Ты нічога, мне проста цікава, што ў цябе ў дзюбе. Але там хіба нічога смачнага, так? Ха-ха-ха, нічога смачнага. Фанаберыста пачала варона. Кавалак, Аёй! не чапай, гідкі верабей. Верабей, аддай бульбу, бо заб'ю. Матухна, што ты зрабіў? Варона, што ты тут лямантуеш? Напалохаеш маіх дзяцей, што не павылазяць з яек. Вада толькі для качак. Карр, карр, ляці адсюль, прэч. Ну, верабейка, я цябе прычакаю нават да вечара. Мабыць, я цябе ведаю. Ты ўцякла з падворка? Што ты? Я зусім дзікая качка, крыжанка. О, ты нявыхаваная. Ням-ням. Смачна, смачна. Што ты там рабіла? Я нырала, на дне мноства прысмакаў, і водарасці, і малюскі, што хочаш. А бульбы ты там не бачыла? Ды не, але ты сам можаш пабачыць. Ныраць вельмі лёгка. Паспрабуй. Але я зусім не ўмею плаваць. Не веру, кракнула качка. Нават дзеці умеюць плаваць. О, мае ўжо, мабыць, вылазяць. Асцярожна, акуратна. Якая цудоўная вада, якая цёпленькая, мама. Вось бачыш, ніхто іх не вучыў, а яны плаваюць. Ніхто іх не вучыў і плаваюць? Як хораша, мама.
На дне сапраўдная кладоўка, смаката. О, не вытрымаю, застагнаў галодны ціўка. А там на дне няма выпадкова маёй бульбіны? Маёй, Верабей, маёй! Раскрычалася варона. Можа, бульбіна на дне, а можа і не. Мы ж яшчэ ў жыцці не бачылі ніводнай бульбіны. Што тут за шум? А, малыя вылупіліся. Табе пашчасціла, Верабей. Гэта чомга, найлепшы нарэз з усіх птушак. Можа, яна табе дапаможа. Ну, паплылі. Ай-ой! Я тут. Што ты хацеў, Верабей? Я галодны, а бульбіна ў мяне ўпала ў ваду. Не праблема, прамармытала чомга і знікла пад вадой. Доўга мяне не было. Ага. Доўга. Ну і што, ціў-ціў, з маёй бульбінай? Якой бульбінай? Ага! Я так доўга нырала, што зусім забылася на бульбу. Але што там бульба? Ныранне, вось гэта цікава. Што гэта? Што такое? Бульба. Цэлы воз бульбы. Мабыць, нейкі рыбак прыйшоў лавіць рыбу. Кар-кар. Не-не-не, я яшчэ не навучыўся плаваць, а мяне ўжо хочуць злавіць як рыбу. Ніколі, ніколі, ніколі. А гэта што? Можа, я неяк праб'юся? І на што вучыцца плаваць? Хоць навука ныраць мне прыдалася.